Добрый дзень вам у хату. Прачынайцеся, ды паслухайце, як я старанна, са шчырымі пачуццямі і глыбокімі эмоцыямі урывак з верша Юрася Цвіркі чытаць буду. Ой, спадзяюся, ні тапкі, ні іншыя прадметы ў экран не паляцяць. Увага! Я пачынаю. Лес прачынаецца на досведку ад хрусту шышак пад нагой. І аж сцінаецца дотыку нажа да крохкасці грыбной. Спаткайся з раніцаю сіняю, калі туман у верасах. Спяшайся сцежкай ласіны, калі грыбны адчуеш пах. Думаю, дастаткова. За мяне так сябе чытальнік, але спадзяюся, агульны настрой романтыкі асенняга лесу перадаць мне ўсё ж удалося. І дзеля чаго ўсё гэта, спытайцеся вы? Адказваю. Такім вось чынам я віншаваннямі з нагоды Дня работнікаў лесу ўсім да свята датычным дасылаю. І калі меркаваць па шматлікіх фотаздымках у соцсетках нейкага небывалага ўраджаю грыбоў, да Дня работнікаў лесу датычны амаль усе мы. Так што ўсіх я і віншую са святам. Ну а падарункам будзе чарговая сустрэча з любімымі выканаўцамі, якія ўжо гатовыя выйсці на імправізаваную сцэну нацыянальнага хіт-парада «100 песень для Беларусі». Але спачатку пра тых, хто на тыдні, на жаль, не зведаў вашай падтрымкі. Па традыцыі на самым пачатку я агучваю імёны тых, хто вылетае з хіт-параднага ліста. Юлія Атрощенко. Да пабачэння. Не пашанцавала гэтым разам і Александру Сухарову. Павел житожати, купил ей новый серп, Павел житожати. Началась война мужава. Гурту «Цяні талкай» таксама яшчэ ёсць да чаго імкнуцца. Попрощался он с женой верною и такие слова ей сказал. Ехали казаки вузкой долиною, там сустрели дзяўчыначку. Ты, і ў цябе нешта пайшло не так. Вьется до пояса, вьется за плячами. Поехали, дзяўчыначка, с нами казаками. Па-за гульнёй і гурт «Федэрацыя». Не порай мне, бо я молоденький. А что ж я пораю? Ты сам добро знаешь, не люби чужих жёнок, свою кралю маешь. З непрыемным абавязкам на шчасце пакончана. Сябры, зрабіце свята на вуліцы аўтсайдераў тыдня. Смартфон, камп'ютар свой, суседа, калегі, стрыечнай сястры лепшага сябра мамінай знаёмай. Рашуча хапайцеся за любую магчымасць выйсці ў інтэрнэт і прагаласаваць. Абвяшчаю лонгліст нашага хіт-парада і ў ім тых, хто гатовы замяшчаць стройныя рады хіт-парадных старажылаў. Тыя, каго прагне ваша музычная душа. Шчасліўчыкі тыдня, якія вяртаюцца ў хіт-парад. Вербіца пад гарой карчомка, а ў той карчомцы весь мой род гуляе, весь мой род, весь мой род, весь мой род гуляе. І мяне мяню успамінае.
долю має, лепшу долю має, ти з нами гуляє, ти свою лепшу долю має, ти свою лепшу долю має. Через воду попливу у човні, я до білої повні, да я є, я до білої повні, попливу у човні. Дорожить-то праз долину, стежка под калину, стежка под калину. Любить хлопець дівчиноньку, як мама дятину, як мама дятину. Любив я її, кохав, сам же додумаю, сам же додумаю. Ой, на що мені так робити, як я 10 маю, як я 10 маю. Друга вяжа, третя вишиває, третя вишиває, а четверта беля миє, п'ятая качає, п'ятая качає. Шосту люблю, сьому люблю, з восьмою жартую, з восьмою жартую, а з дев'ятої вечір стаю. 10-ту целую, 10-ту целую. По саде ходжу, виноград саджу, по саде ходжу, виноград саджу, виноград саджу, виноград саджу. Расти виноград тонкий, высокий, расти виноград тонкий, высокий, тонкий, высокий, тонкий, высокий. Пойду у таночок, ды сою вяночок, пойду у таночок, ды сою вяночок, ды сою вяночок, ды сою вяночок. Вяночка з диму на Дунайчик пощо, вяночка з диму на Дунайчик пощо, на Дунайчик пощо, на Дунайчик пощо.
Просім любіць і мілаваць новапрыбыўшых. І на адлегласці зрабіць гэта зусім не складана. Гаджеты вам у дапамогу. Зрабіце прыемныя меламанам, які імкнуцца пашырыць плейліст нашага хіт-парада. Парадуйце тых, хто спевамі сваімі жыццё нам упрыгожвае. А я пераходжу да абвяшчэння імёнаў тых, хто, дзякуючы вам, шаноўныя меламаны, утрымлівае зайздросныя пазіцыі нацыянальнага хіт-парада. Такім чынам, гарачая дзясятка хіт-парада. І распачынае яе Валянціна Альшанская. Валянціну і яе паклоннікаў я, вядома, віншую ад шчырага сэрца. Але, прызнаюся, знаходжуся ў збянтэжнасці. На мінулым тыдні Валянціне бронзавую медаль урачыста ўручалі, а сёння яна толькі 10-я. Сябры, станьце любімай спявачцы компасам, ператварыцеся ў канаты моцныя, ды ўздыміце вышэй. Прыемна ва ўсіх адносінах дзяўчыну. Куды ветер веет, туды я хилюсь, что люди говорят, то я не боюсь, что люди говорят, то я не боюсь. Люди поговорят, да полягут спать, а я молоденька, миленьким гулять. Прогуляла ночку, прогуляла две, а на третью ночку пришла на заре, а на третью ночку пришла на заре. Любовь не запала, кровь не вода, любила милого, а теперь беда. Любила милого, а теперь беда. Любила милого, у войска пойхов, ён себе другую, лепшую знайшов. Уздымаемся вышэй, 9-е месца. І каго мы тут бачым? Яну Старцеву. Удалося дзяўчыне з лонг-ліста ў шорт-ліст трапіць. І ўсё дзякуючы вам, прыхільнікі творчасці спявачкі, паклоннікі прыгажосці і таленту. На тыдні усе выдатна спрацавалі. Яна заслужыла права быць у хіт-параднай камандзе, а фанаты Яны атрымліваць задавальненне ад спаткання з артысткай. Сонейка, в долине туман. Ой, на горе Сонейка, в долине туман. А на моем серденьку туга и журба. Ой, на моем серденьку туга и журба.
На прыступку вышэй узняўся Саша Нема. Дарэчы, у перакладзе з грэчаскай імя Александр азначае абаронца, мужчына, чалавек. Не сумняваюся, што імя цалкам падыходзіць спеваку. Праўда, у хіт-парадзе не Саша, а Сашу абераглі яго адданыя прыхільнікі, якія, напэўна, ўжо даўно чакаюць чарговай сустрэчы з кумірам. Не смеем затрымліваць. Наперад, Саша, сёння ты 8. Крочым далей, уздымаемся вышэй. 7 месца, і заняць яго я запрашаю. Кейсі, вось адчуваю, што хутка і ў спявачкі, і ў паклоннікаў адкрыцца другое дыханне. І тады трымайцеся, канкурэнты. А пакуль Кейсі 7. Вечорами золоком аж до ранку вышивала девчина вышиванку. Вышивала девчина, вышивала чорную и червоную нитку слала. Вышивала девчина, вышивала чорную и червоную нитку слала. Let's go, let's go. Everybody now dance. Hands up, hands up, hands up, hands up, hands up. А та чорна ниточка расставание, а червона ниточка то
тобой пойду я вечером на гулянку. Подарю я милому вышиванку. Носи мой соколику час кохання, хай согреє сердечко для кохання. Носи мой соколику час кохання, хай согреє серденько. Ян Майерс застаецца ў абойме. Ну што, сябры, задаволеныя вынікамі зробленай работы? Ну яшчэ, Ян мала таго, што застаецца з намі, дык яшчэ і на прыступку вышэй уздымаецца. Віншуем і запрашаем на сцэну. Спявай, Ян, рады ўсіх нас. Я вчора не быў і цяпер няма. Можа, я сэрдэня забыў пра цябе. Можа, я сэрдэня забыў пра цябе. Забыць не забыў, забуду любоў. У армію пайду на 20 гадоў. У армію пайду на 20 гадоў. З арміі прыйду, жаніцца буду. Возьму жоночку, украиначку. Возьму жоночку, украиначку. Возьму жоночку, украиначку. Змалюю я е на паперачку. Змалюю я е на паперачку. Пятае месца. Яго займае яшчэ адзін хіт-парадны здабытак. Гурт Пава. Песня невясёлая. Краявіды ў відэарадзе таксама далёкія ад фарбаў бразільскага карнавалу. Але агульнае ўражанне можна адным словам выказаць здорава. Радуемся за гурт і слухаем, як заўсёды, з задавальненнем. Все пов'яло, а де травка зеленеє. Ніхто мене не жалеє, прийди, милий, пожалей. Ніхто мене не жалеє, прийди, милий, пожалей. Быть я любила, да
Четвертая прыступка і занять яе запрашаць Дмітрая Карася і Марыду. Ну што, абранікі лёсу, задаволеныя вынікам галасавання? Яшчэ б, хто б не быў задаволены. Не жадаеце вы казаць словы ўдзячнасці сваім паклоннікам? Жадаеце? Дык хутчэй на сцэну. Працягвайце радаваць і здзіўляць і песняй, і вобразамі, і танцамі. На свеце хлопец, спявае гурт «Фолклор». А мне хочацца сказаць, ёсць на свеце гурт, які вы, сябры, слухаеце з задавальненнем. І не проста слухаеце, а актыўна і вынікова за яго галасуеце. Чарговы тыдзень не выключэнне. Больш за тое, вашымі намаганнямі калектыў на прыступку вышэй узняўся. Сёння «Фолклор» трэці. На свете хлопец даволі малады, любіў ён дзяўчыноньку ды сырам пірагі. Ой, ці чулі вы, любіў ён дзяўчыноньку ды сырам пірагі. Ой, ці чулі вы, любіў ён дзяўчыноньку ды сырам пірагі.
веселі, як завжди. Цалуе хлопца дзеўка, а ён есть пироги. Ой, ці чулі вы, цалуе хлопца дзеўка, а ён есть пироги. Трапілось няшчасце, напалі ворагі, забралі дзяўчыноньку, ды з сырам пироги. Ой, ці чулі вы, забралі дзяўчыноньку, ды з сырам пироги. Ой, ці чулі вы, забрали дзяўчыноньку, ды з сырам пироги. Ой, ці чулі вы, забрали дзяўчыноньку, ды з сырам пироги. А то былі мысліўцы, ніякі ворагі, забралі дзяўчыноньку, ды з сырам пироги. Ой, ці чулі вы, забралі дзяўчыноньку, ды з сырам пироги. Той хлопец памятаўся, ды крыкнуў, што цалы. Вы дзеўку забірайце, аддайце пироги. Ой, ці чулі вы, дзеўку забірайце, аддайце пироги. Ой, ці чулі вы, дзеўку забірайце, аддайце пироги. Ой, ці чулі вы, дзеўку забірайце, аддайце пироги. Хлопцы дарагія, не будьце вы такі, ніколі не мяняйце любоў на пироги. Ой, ці чулі вы, ніколі не мяняйце любоў на пироги. Ой, ці чулі вы, ніколі не мяняйце любоў на пироги. Ой, ці чулі вы, ніколі не мяняйце любоў на пироги. Ой, ці чулі вы, ніколі не мяняйце любоў на пироги. Борьба обострается, почуті разгораются, на другую приступку пьедестала вздымаются. Леся Кодуш и Слава Нагорны. Нікому і надії не пакінулі на сярэбраны медаль. З такой падтрымкай, я вам скажу, мяне гэта не здзіўляе. А ў тым садзе размаўлялі дзеўка і казак. Ці не выйдзеш, дзяўчынанька, замуж за мяне. Я приеду со сватами завтра до тебе. Зайшло солнце за оконце, за темный лесок. Приди, приди, каханечку, ко мне на часок. Зайшло солнце за оконце, за темный лесок. Приди, приди, каханечку, ко мне на часок. Зайшло солнце за оконце, за темный лесок. Приди, приди, каханечку, ко мне на часок. Зайшло солнце за оконце, за темный лесок. Приди, приди, каханечку, ко мне на часок. Отказала дзяўчынанька таму казаку. Ёсць у мяне ўжо каханы, верная яму. Зайшло сонца за ваконца, за зялёны сад. А ў тым садзе размаўлялі дзеўка і казак. Зайшло солнце за оконце, за
вось дзявятка абвешчана. Давайце яшчэ разок паглядзім, як размеркаваліся месцы на гэтым тыдні. 10-е месца Валентина Альшанская. Яна Старцева, 9-е. Соника, долине туман. 8-е месца Саша Нема. Вечерами золото Кейси, 7-е. аж до ранку вышивала девчина вышиванку. Вышивала девчина, вышивала чорную и червоную нитку слала. Я вчора не был и теперь не. Ян Майерс, 6-й радок. Божая серденя, забыл про тебе. Божая серденя, забыл про тебе. Все посохло, все. Пава, 5-я приступка. А ты травка зелени. Никто меня не жалеет. Приди, милый, пожалей. Стоит коник на стоянце, вино да вино зелено, а у саней есть воды нет. 4-е месца Дмитрий Карась и Марыда. Молодый паничек по головце бьет, вино да вино зелено. Был на свете хлопец доволі молоды. Любил ён девчиноньку, ды сыром пироги. Фолклор, 3-й. Чули, ой, ці чули вы, любил ён девчиноньку, ды сыром пироги. Ты не выйдешь, девчинонька. Леся Кодуш, Слава Нагорный, серебро. Я приеду со сватами завтра до тебе. И вось яна, самая жаданная прыступка. Першая. Пад бурныя апладысменты, якія пераходзяць у авацыі, залаты медаль уручаецца Вользе Сацюк.
чужие горлицы улетять, бо чужие горлицы улетять. Яны тебе горлика не схотять, яны тебе горлика не схотять. Див на село і в мір на яго, яна любка яго, яна любить яго, яна пойде замуж за яго. Яна любка, яна пойде замуж за яго. Нагадаю, падтрымаць удзельнікаў хіт-параду можна і трэба на сайце www.3belarus.by. Спасылка на галасаванне ёсць у групе «Нацыянальны хіт-парад» УКонтакце. Галасуйце, прапануйце, змагайцеся за сваіх. У нас на сёння ўсё, а для вас усё толькі пачынаецца. Да сустрэчы праз тыдзень.